Цікава і насычана прайшло ў Шуміліне галоўнае свята аграрыяў. Райцэнтр прыняў абласны фестываль кірмаш працаўнікоў вёскі «Дажынкі-2021». Гарадскі пасёлак сабраў мноства гасцей. Галоўнымі ж героямі сталі хлебаробы, механізатары, вадзіцелі і аграномы. На пэўны час Шуміліна ператварылася ў адзін вялікі гасцінны двор з гандлёвымі і рамеснымі радамі, спартыўнымі і забаўляльнымі пляцоўкамі. Пачалося свята з урачыстага ўскладання кветак да воінскага пахавання ў цэнтральным парку. У выніку правядзення маштабнай рэканструкцыі ў шумілінцаў з'явілася новае памятнае месца «Алея славы», дзе ўсталяваныя больш за 30 стэл з фотаздымкамі герояў Савецкага Саюза і герояў сацыялістычнай працы. Дарэчы, усяго ў райцэнтры Дадажынак абнавілі звыш 100 аб'ектаў. Найбольш значныя наведалі госці пасёлка. Сярод іх сярэдняя школа нумар 1. Для буйнейшай установы адукацыі раёна, у якой каля 900 вучняў, сёлета пачаўся новы этап гісторыі. Яна атрымала статус «Школа будучыні». Статус, конечно же, стимулирует к тому, чтобы результаты ни в коем случае не опускались, а только могли расти, естественно, прирастать. И та же самая материально-техническая база. Сейчас мы полноценно оснащены всем. Удобные кабинеты учебные, оснащенные самой современной техникой. Это наглядные пособия, которые бы могли полноценно предоставлять всю информацию по предметам. Это материально-техническая база. В первую очередь это спортивная, когда у нас созданы самые современные площадки, которые позволяют заниматься и футболом, и волейболом, и баскетболом, воркаут. Это все создано для того, чтобы мы ощущали себя действительно школой будущего. Удзельнікам абласных дажынак расказалі пра дасягненні сістэмы адукацыі рэгіёна за апошняе пяцігоддзе. Менавіта столькі споўнілася праекту «Школы будучыні», які некалі пачыналі ў межах свята аграрыяў. Як паказаў час, гэты накірунак працы дае плённыя вынікі. За апошні год прыдзвінскія школьнікі ў 4 разы памножылі свае перамогі. Заваявалі звыш 120 дыпломаў на рэспубліканскіх алімпіядах па вучэбных прадметах. Свой важкі ўклад унеслі і навучэнцы школ будучыні. Задачу ставили, что в ближайшее время создать в каждом районном центре школу будущего, которая будет современным центром образования, потому что, конечно же, в каждой маленькой школе купить дорогостоящее оборудование для обучения детей достаточно сложно, поэтому создать возможность в районе, чтобы все учащиеся, в том числе в субботний день, могли посещать сегодня наши учреждения образования, вот то, чего им не хватает, могли в этой школе приобрести, конечно, это очень важно. Яшчэ адзін дажыначны аб'ект – раённы цэнтр культуры. Дзякуючы абласному фестывалю кірмашу, установа культуры будзе адзначаць другі дзень нараджэння. Ад мінулага будынка, гісторыя якога налічвае больш за 45 гадоў, засталіся фактычна толькі сцены. Новая глядзельная зала з галоўнай сцэнай, адрамантаваныя памяшканні, сучасная апаратура – усё для камфорту людзей. Належныя умовы створаныя для заняткаў на спартыўным стадыёне, пабудаваным па сучасных тэхналогіях. Яго ўрачыста адкрылі ў цэнтры Шуміліна падчас свята хлебаробаў. Беговая дорожка, новая трибуна на 200 посадочных мест, хоккейная коробка, которая зимой у нас очень востребована, обновился прокат инвентаря спортивного. И все остальные площадки, волейбольная, баскетбольная, прыжковая яма. У насычанай праграме шумілінскіх дажынак агляд сельскагаспадарчай тэхнікі. Вытворцы прадставілі больш за 50 экспанатаў, трэць з якіх вырабляюць прадпрыемствы паўночнага рэгіёну, а побач канчатковы вынік нялёгкай працы ўсіх хлебаробаў Віцебшчыны, галоўны святочны каравай вобласці. Здобны шэдэўр прэзентавалі спецыялісты Віцебск-хлебпрама, важыць ён 100 кілаграмаў. Наш каравай венчает символ Беларуси, аисты, возле главного герба страны. То есть тема каравая дажыночного этого года «Беларусь под белыми крыльями». Добрая традыцыя абласных дажынак – святочнае шэсце. Працаўнікі палёў разам з гасцямі пасёлка і мясцовымі жыхарамі калоннай прашлі па цэнтральнай вуліцы. Не абышлося і без яшчэ аднаго сімвалічнага дажыначнага рытуалу – урачыстага ўзнагароджання. Героям жніва, механізатарам, вадзіцелям, кіраўнікам сельгаспрадпрыемстваў падзякавалі за іх самаадданую і плённую працу. Лепшых спецыялістаў аграрнай галіны адзначылі дыпломамі, прэміямі, грашовымі ўзнагародамі і каштоўнымі падарункамі. Сярод перадавікоў хлебнай нівы дуэт-рэкардсмен з Аршанскага раёна, сямейны агратандэм сына і бацькі Уладзіслава і Валянціна Лапцінскіх. Сельгаспрадпрыемства «Межава Агра» стаў першым у вобласці экіпажам-тысячнікам.
Яны першымі таксама пераадолелі рубеж у 2,3 тысячи тонн збожжа. Работали, убирали, да. Хотелось убрать его побыстрее, как бы. Потому что погодные условия как бы так получались, что то есть то солнце, то дождик, и как бы, просто стремились к тому, чтобы убрать без потерь. На п'едэсталі спецыялісты гаспадарак Аршанскага, Талачынскага, Полацкага, Лепельскага, Дубровінскага раёнаў. Гэта людзі, якія ўнеслі важкі ўклад у агульны каравай Прыдзвінскага краю. В этом году для меня уборочная прошла на этом комбайне 12-й сезон, самый лучший сезон. Было сложно, засуха, урожай, засуха, но урожай был хороший. В этом тандеме мы работаем первый сезон. Тандем у нас очень хороший, сплоченный получился. Намолотили мы 1510 в этом году. Приятно. Работали, старались. Труд наш оценили. Я уже сюда 3-й раз приезжаю. 3-й год подряд. Сярод рэгіёнамі лідарамі на сёлетнім жніве прызнаныя Віцебскі і Верхнеадзвінскі раёны. Сярод аграпрамысловых аб'яднанняў лепшыя Верхнеадзвінскі масласыр-завод і Аршанскі мяса-кансервавы камбінат. Увогуле каравай Прыдзвінскага краю важыць 780 тысяч тонн збожжа. У няпростых умовах гэта перамога, якая каштавала работнікам прадпрыемстваў неймаверных намаганняў, напружанай і стараннай працы. Я хочу сказать нашим аграриям, молодцы. Они свой долг исполнили. Конечно, год очень сложный, и для обывателей я приведу такой пример. Если мы иногда заходим в уборку 10 августа, плюс-минус несколько дней, то в этом году отдельные сельскохозяйственные организации уже завершили уборку 1 августа. То есть такого не было никогда. Так вот, нужно сделать так, чтобы перенести объем нагрузки с августа и сентября месяца на июль-июнь месяц. Витебская область занимает достаточно объемное, каждый год динамично, положительно развивающееся место в общем каравае нашей страны и по продукции растениеводства, и по продукции животноводства, и в целом по экспорту нашей сельхозпродукции. Это заслуживает уважения. Поэтому основная наша цель – это, конечно, поздравить тех тружеников села Витебской области, которые просто приложили неимоверный труд для того, чтобы наша страна была с хлебом, с мясом, с молоком. На дажынках 21 года ў Шуміліне лепшыя хлебаробы атрымалі заслужаныя ўзнагароды. Перадавым сельгасарганізацыям падарылі новыя трактары айчыннай вытворчасці. Увогуле галоўнае свята аграрыяў у райцэнтры адзначылі маштабна і насычана. У праграме забавы на любы густ і ўзрост. Для гасцей гарадскога пасёлка свята пачалося прама на чыгуначным вакзале. Станцыя Шуміліна сёлета адзначае 155 гадоў. Там разгарнуліся стылізаваныя пляцоўкі з ідэяй нас аб'ядноўваюць вехі і дарогі. На імправізаванай павятовай станцыі пачатку 20-го стагоддзя сустракалі з аркестрам. Самай раніцы адкрыліся выставы снапоў новага ўраджаю і дажыначных караваяў. Галоўныя сімвалы фестывалю кірмашу працаўнікоў вёскі прадставіў кожны раён. Традыцыйна рэгіёны вобласці прэзентавалі ўласныя брэнды. Расказалі і паказалі тое, чым багаты. Свежая гародніна новага ўраджаю, гатовыя вырабы, майстар-класы, кераміка, пляценне з лазы і саломы, ткацтва, ганчарства, выцінанка, маляванка, цацкі з розных матэрыялаў. А ля кожнага падворка свой гармонік. Свой рытм на кожным метры, тут міжволі заскачаш. Саграваліся госці дажынак не толькі танцамі і гарбатамі, розныя прысмакі прапаноўвалі прадпрыемствы, аб'екты харчавання і гандаль. Пах юшкі, шашлыкоў і дранікаў са свежай бульбы разносіўся ў паветры. І няхай самай раніцы хмары і моцны вецер крыху палохалі, але ўсё ж запанаваў святочны настрой. Город преобразился, конечно, до дожинок, и после дожинок разница колоссальная. Такая красота! Нам так нравится. И спасибо всем работникам. Мы тоже трудились, хорошо трудились. Свае інтэрактыўныя пляцоўкі бяспекі разгарнулі ратаўнікі і дзяржаўтаінспекцыя. Тут не проста рабілі эфектныя фота на памяць. Напрыклад, дзятва з задавальненнем скарысталася магчымасцю апынуцца ў перакуленым аўтамабілі. Пасля такога атракцыёну будзеш памятаць пра правілы бяспечнага руху.
Так все резко, словами не передать. Не надо попадать в аварии. Да. Ты знаешь, что это аттракцион, и вроде бы не страшно, но на самом деле, когда ты все это видишь, это очень страшно. Для дзяцей і дарослых не толькі актыўныя, але і пазнавальныя пляцоўкі. Нават экспазіцыя партызанскага быту з сапраўднай ваенна-палявой кухняй і адпаведны песенны рэпертуар. Побач моладзевы куток са сваім крэатывам. Сабраць драўляныя пазлы карту задачка не з простых. Нягледзячы на халодны вераснёўскі дзень, фестываль кірмаш працаўнікоў вёскі запомніцца цёплым і яскравым святам. І пакіне пасля сябе не толькі добрыя ўспаміны пра шумныя ўрачыстасці, а і шэраг патрэбных месцічам аб'ектаў, якія аднавілі і пабудавалі да свята дажынак.